Сегодня 13 жніўня, 5 гадзін вечара. Так, камароўка, чарнасліў, турэцкі вінаград. Людзі яшчэ не уходзяць, але ўжо мала пакупнікоў. Вось прыгожыя трускавачкі, маліны, дурніцы, брэсцкія вішні, грушы са стоўбцаў. Гляньте, шпак вішеньку злавіў у кагосьці з вітрыны. Чарэшні. Не, пакуль гляжу. Трускаўкі кілаграм, ого. Ажыны упакоўка 15 рублёў. Так, інжир. Люблю інжир. Дурніцы дуже дарагія, ёсць танней. Трускаўкі. Абрыкосы. Молдова. Сліва Молдова. Смачненька. Нектарын. Персик. Інжир. За штуку. Я тут брала баклажаны заўсёды. Перец дарагаваты. Кветкавая капуста. Ось перец таннейшы. Огурки. Зеляніна. Ось кошты. Помидоры танныя. Ось прыгоженькія баклажанчики по 3 рублі. А побач брокколі недорогая. Так, зараз тут наберем. Ось такія кошты. І узбекский часник.